Кніга прарока Ісаі, раздзел 17. Прадказанне Дамаску. Вось жа, Дамаск перастане быць горадам і станецца кучай руінаў. Пакінутыя гарады Араэра стануцца для статкаў, і будуць яны там спачываць, і не будзе нікога, хто б спалохаў іх. І адбяруць умацаванне ад Эфраіма і ўладанне ад Дамаска, і рэшткі Сірыі стануцца як слова сыноў Ізраэля, кажа Господ магуццяў. І будзе ў той дзень, зменшыцца слава Якуба, і тлустасць цела яго схуднее. І будзе, як калі жнец забірае сцябліны, і рука яго збірае каласы. І будзе, як калі хто шукае каласы ў лагчыне Рэфаім. І застанецца на ёй калосе, як калі абтрасаюць аліўкавае дрэва. 2 або 3 аліўкі застаюцца на верхніх галінах, ці 4 або 5 на вершаліне садавіннага дрэва, кажа Господ Бог, Бог Ізраэля. У той дзень будзе глядзець чалавек на творцу свайго, і вочы яго звернуцца да святога Ізраэлева. І не будзе ён глядзець на ахвярнікі, якія зрабілі яго рукі, і на тое, што стварылі пальцы яго. Не будзе глядзець на гаі балванам пасвячоныя, ды кадзільніцы. У той дзень гарады будуць пазбаўлены моцы сваёй, як гарады, якія пакінулі Гівеі і амарэйцы перад абліччам сыноў Ізраэля. І будзе пустыня, бо забыўся ты Бога збаўлення свайго і не ўспомніў пра скалу моцы сваёй. Дзеля таго пасадзіш ты расліны прыемныя, ды парастак чужы пасееш. У самы дзень пасадкі тваёй ты будзеш клапаціцца праз іх, а назаўтра будзеш рупіцца, каб насенне тваё зацвіло. У дзень нястачы прападзе жатва, і боль несуцешным будзе. О, гоман многіх народаў, гамоняць быццам гоман мора, і віраванні натоўпаў будуць шумець, быццам шум водаў. Будуць шумець народы, як шум хвалістых водаў, і пасварыцца на яго Господ, і ўцячэ далёка, і панясецца ён, як пыл горны ад ветру, ды як віхура ў час навальніцы. Вечар, і вось жа замяшанне, а золак і яго няма. Гэткая ёсць дзейнасць тых, якія нас падаўлялі, ды такі лёс тых, якія рабавалі нас.